Рады вітаць вас, сябры! Улетку нацыянальны хіт-парад працягвае знаёміць вас з унікальнай калекцыяй беларускіх песень, якія можна пачуць толькі ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3». Доўгі час творчая група тэлеканала збірала гэтыя спевы па беларускіх вёсках у этнічных калектываў, каб потым у мінскай студыі гуказапісу надаць ім новае сучаснае гучанне. У восеньскім сезоне вы зноў пачнеце галасаваць за тыя песні, што вам падабаюцца больш. А пакуль мы знаёмім вас з кожнай шамчужынай нашай калекцыі. Сёння на пачатку музычнага марафону успомнім яскравы хіт, пад які мы танчылі больш паўгода. Нешта ўлетку мы засумавалі без Алены Грышанавай. Прапануем вам аднавіць уражанні. Каго толькі не было сярод удзельнікаў нашага хіт-параду. Гэта і знакамітыя выканаўцы, і маладыя зоркі эстрады, і майстры альтэрнатыўнай музыкі, і нават непрафесійныя артысты, якія могуць скласці канкурэнцыю аўтарытэтным спевакам. Якраз такі музычны прыклад мы і будзем слухаць зараз. Спить з коренями вода, там дзяўчына воду брала, чарнявая молода. Там дзяўчына воду брала, чарнявая молода. Дзяўчыначка воду брала, хлопец коня напаваў, коня тая крынічэнькі сабе дзеўку спадабаў, коня тая крынічэнькі сабе дзеўку спадабаў. Ой, шчасліва ты, дзяўчына, бацька маці ў цябе ёсць. Двор шырокі, хата нова, а што ў хаце ўсё тваё. Двор шырокі, хата нова, а што ў хаце ўсё тваё. А я бедны сіраціна, стэп шырокі, то мой сват, шабля, шапка, уся радзіна, сівы конік, то мой брат, шабля, шапка, уся радзіна, сівы конік, то мой брат. Дарма, дзеўка, кветкі сееш, яны ў цябе не ўзыдуць. Дарма бацьку маці просіш, за мяне не аддадуць. Дарма бацьку маці просіш, за мяне не аддадуць. А далей нас чакае сустрэча з вельмі знаёмымі персанажамі. І вось цікава, вы калі-небудзь бачылі Лесю Кодуш і Славу Нагорнага паасобку? Вось і я не. Зараз будзем слухаць яшчэ адзін музычны эксперымент ад яркага, творчага і сямейнага дуэта. Соловей в саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, моя маці, дзе хораша ў хаце. Дзе савіцы, як сястрыцы, свякровка, як маці. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Дзеці веры маладыя любяць жартаваць. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой мілы чарнабрывы, ды ўсё гэта чуе. А твой мілы чарнабрывы, Ды ўсё гэта чуе. Дай на маё мела цела, на хайку гатуе. Дай на маё бела цела, на хайку гатуе. Гаечка драцяная высока взлятае, сорочачка полотняна у цела ўліпае. Сорочачка полотняна у цела ўліпае. Фартушына вышывана, ад слёз не ўсыхае. Фартушына вышывана, ад слёз не ўсыхае. Імя спявачкі Інгі Кісялёвай добра вядомае беларускім аматарам джазавай музыкі. А ў нашым музычным зборы артыстка адзначылася арыгінальнай баладай у народным стылі. Жанр для Інгі можа і нязвыклы, але ж фірмовы стыль спявачкі нікуды не знік. Слухаем! Чистому полю, ой, по чистому полю, зажурився таточка, мой таточка родненький, по моей погорной доле, по моей погорной доле. А цяпер жа мяне, мой таточка родненький, ой, да за другого да, ой, за другого дай, а мне же молодой, ой, да молодюсенькой, хотелось тебе почекать, хотелось тебе почекать. Калісьці спявак Алег Сямёнаў распачынаў свой творчы шлях як энтузіаст-аматар. Ён самастойна вучыўся граць на гармоніку і баяне, а зараз майстар сцэны цешыць сваіх прыхільнікаў разнастайнымі музычнымі эксперыментамі. І адзін з іх мы якраз рыхтуемся слухаць. Ой, ля дуба, дубочка, я тебе не молотил. Эй, я тебе не молотил. А поверху дубочка соломка летит. Эй, соломка летит. А у чистым полюшку реченька бяжить. Эй, реченька бяжить. А на той же реченьке кладочка ляжить. Эй, кладочка ляжить. А на той же кладочце малайчик стоит. Эй, малайчик стоит. Дай чешеянку терки частым гребушком. постоянно обо мне. Эй, Яна, обо мне. Яскравая спявачка Ганна Шалюціна таксама паспела адзначыцца ў нашым хіт-парадзе ў нязвыклым для сябе жанры народных спеваў. Стылёвую танцавальную кампазіцыю, якая атрымалася ў выніку апрацоўкі, зараз будзем успамінаць разам з вамі. Кукавала зязюлечка в саде на погосте. Приехали три казаки, да дзяўчыны ў гости, у гости. Один ідзе, коня вядзе, другі сядло вяжа, трэці стаіць на ганачку. Добры вечар, кажа, кажа. Добрый вечер, стара маці, дай вады напіцца, ёсць у цябе добра дачка, дай хоць падзівіцца, дзівіцца. Валя ў сенях за дзвярыма, ідзі дай напіцца. Мая дачка ў каморы, падзі, падзівіся. Твая вада не смачная, пайду да крыніцы. Твая дачка не прыгожа, пайду да ўдавіцы. Твая вада несмачная, пайду да крыніцы. Твая дачка непрыгожа, пайду да ўдавіцы. Далей успомнім аўтарытэтнага рокера, якога мы не надта хвалілі ў вясновым сезоне. А што нам было рабіць, калі Уладзімір Пугач некалькі тыдняў запар трымаўся на задворках рэйтынгу? Спадзяёмся, што ўвосень лідар гурта Джей Морс пацешыць нас больш паспяховым вынікам. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву, шыпала, кідала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сірата. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Не бойся, дзяўчына, сватаць не прыйду, паеду Расію, пакраще найду. Аб'ехаў Расію, сёла, гарада, не ўстрэціў такую, як ты, сірата. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына у вішнёвым брата. Ой, выйшла дзяўчына заплаканая, па лічыку відна засватаная. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Гуляла дзяўчына ў вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёну траву. Некаторых артыстаў мы бачылі ў нацыянальным хіт-парадзе ўжо не аднойчы з рознымі песнямі, і кожная кампазіцыя атрымлівалася яскравай музычнай падзеяй. Вось і зараз будзем слухаць яшчэ адну прыгожую баладу ў выкананні Вікторыі Алешка. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, я цябе чакала. Ці каня не меў, ці сцёжкі не знаў, ці маць не пускала. І каня я меў, і сцёжку я знаў, і маці пускала. Младшая сястра бадай не ўзрасла, сядзелька схавала. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу. Старшая сястра сядзелька знайшла, каня осядлала. Паязджай, брат мой, да дзяўчыны той, што цябе чакала. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, я цябе чакала. Ці каня не меў, ці сцёжкі не знаў, ці маць не пускала. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу. Цячэ рэчанька, цячэ быстрая, я не пераскочу. Аддай, матуля, аддай, родная, за каго я хочу. За каго я хочу. У нашага нацыянальнага хіт-параду ўжо склаліся свае прыкметы. Калі ў выпуску няма гурта «Дразды», мы пачынаем адчуваць сябе не ў сваёй талерцы. Бо здаецца, што Віталій кампанія зараз паўсюль. Мы вырашылі пашукаць, што яшчэ спявалі ў нас «Дразды». Здзівіліся, калі знайшлі. Заездзіў коніка, заездзіў другога. Ой, скажы, дзяўчына, што будзе з тога? Ой, скажы, скажы, пра казаць ім буду. Не едзь ты да мяне, не рабі выходу, бо ў мяне пасагу не будзе. Возьмуць мяне людзі, так будзе. Ці будзеш маёй, ці не. Ці будзеш маёй, ці не. Ці будзеш мая, ці не. Ці будзеш маёй, ці не. Не зважай, дзяўчына, што матуля скажа. Пойдзем да царквы мы, Бог нам ручкі звяжа. Ой, звяжа, звяжа з тулою, а мы будзем жыць з табою. Ці будзеш мая, ці не. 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 Апошнім часам спявачка Вера Карэтнікава значна больш здзіўляе сваіх прыхільнікаў імкненнем да здаровага ладу жыцця і толькі потым прэм'ернымі песнямі. А з музычнымі прэм'ерамі якраз і дапамагаем мы, калі просім артыстку праспяваць што-небудзь у народным стылі. Чарнаморчык, мамачка, чарнаморчык, вывеў мяне босую на марозчык. Вывеў мяне босую, дай пытае, ці не мароз, дзеўчына, ці не мае. Ой, няма марозчыку, толькі раса, а я маладзенькая стаю боса. Прастаяла ночаньку, дай другую, а я маладзенькая ног не чую. На шырокай нівачцы жыта жала, Васіля сыночыка калыхала. Васіля сыночыка калыхала, Чарнаморца мамачка праклінала. Арыгінальны дуэт пад назвай «Не баян» ужо не першы год цешыць беларусаў нязвыклым гучаннем гэтых музычных інструментаў. Прычым уражваюць не толькі самі мелодыі, але і запальная энергетыка іх выканання. Увогуле, навошта тлумачыць, лепш адзін раз пачуць. Жыў казаченька ля вады, збудавала хатачку з лебяды. Таргавалі дзевачку на зары, мама стала бітненька на двары. Таргавалі дзевачку на зары, мама стала бітненька на двары. Яшчэ там у сенечкі прыпляту, з хорошага дерева з чарату. Яшчэ там у сенечкі прыпляту, з хорошага дерева з чарату. Будуць ко мне хлопчыкі заязджаць, будуць мяне девочку торговать. Будуць ко мне хлопчыкі заязджаць, будуць мяне девочку торговать. Торговали девочку на зары, мама стала битненько на дворы. Торговали девочку на зары, мама стала битненько на дворы. А чаго гэта мы ўвесь час успамінаем кагосьці іншага, калі можам нагадаць вам, сябры, пра сябе любімых? Напрыклад, у Олі Сацюк ёсць адразу некалькі, на мой погляд, выдатных песень у нашай музычнай калекцыі. І адну з іх я зараз прапаную вам паслухаць. Сонечка каля едзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, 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 азіраецца. Вядзе, вядзе, азіраецца, брат сястрыцу ды пытаецца, брат сястрыцу ды пытаецца. Сястрыца моя родная. Сестрица моя родная, як ты мне надокучила, як ты мне надокучила, по посаде ходячи, по посаде ходячи, сестру за ручку ды водячи, не сварися, да мой братачку, не сварися, да ты со мной. Не сварися, да ты со мной, разойдамся, да мы с тобой, разойдамся, да мы с тобой, як рыбачку да з водой. Сонечка каля едзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, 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 азіраецца, брат сястрыцу на пасад вядзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, брат сястрыцу на пасад вядзе, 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 азіраецца. Майстар шчымлівых балад Дмітрый Каралёў нават і народную песню спявае так, як быццам бы ўсе магчымыя і немагчымыя трагедыі ўжо здарыліся. Можа, у тэксце песні далёка не ўсё так трагічна, але ж колькі запалу эмоцый. Вось што значыць фірмовая манера артыста. Верба ты, верба моя, верба ты, верба моя, что так зелена? Что ж ты не так зелена? Як у Пятровы дзень была, як у Пятровы дзень была. Дайте ей солнце ясного, дайте ей солнце ясно. Дайте ей душу тепла, дайте ей душу тепла. Буде она зелена, буде она зелена. Як у Петровый день была, як у Петровый день была. Девка ты, девка моя, девка ты, девка моя. Что ж ты не так молода? Что ж ты не так молода? Як свайго таткі была, як свайго таткі была. Дайте ёй волю таткину, дайте ёй волю таткину, дайте ёй ніву мамкину, дайте ёй ніву мамкину. Буде яна молода, буде яна молода. Як яна у таткі была, як яна у таткі была. Пора нам трохі адпачыць ад трагічных балад і паслухаць нешта вясёлае і танцавальнае, а можа і не толькі паслухаць. Пад яскравую народную кампазіцыю, якую зараз пачуем у выкананні Улады, так і хочацца хоць неяк варушыцца. Было ў бацькі тры сыны, да ох я, усе зваліся Васілій, да ох я. Адзін коні пасе, да ох я, другі лапці пляце, да ох я, трэці сядзе. Вось хто з калектываў у народнай музыцы адчувае сябе як рыба ў вадзе, дык гэта гурт «Лялькі Карпарэйшн». Для майстроў папулярнага фольку этнічныя матывы і арыгінальная апрацоўка гэта якраз фірмовы стыль. Зараз нас чакае яшчэ адзін небанальны музычны эксперымент. Сябры, вось такім быў музычны тыдзень на тэлеканале «Беларусь-3». У наступную нядзелю мы працягнем знаёміць вас з арыгінальнай калекцыяй народных песень у сучасным гучанні. Напрыканцы праграмы нагадаем вам пра наш сайт 3belarus.by, дзе чакаем вашых пажаданняў і прапаноў на новы восеньскі сезон. І перад тым, як развітацца, успомнім адну з самых арыгінальных кампазіцый вясновага сезона. Гурт «Янкі» і іх неверагодная скрыпка зноў у эфіры нацыянальнага хіт-параду. І на гэтым пакуль усё. Да сустрэчы праз тыдзень. Добрага вам настрою і прыгожых песень. Бывайце! Казаче, не пойду ко мору, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дівчина, не бойся нічого, казак молоденький не зробить нічого. Казак. Шобы.